Гэта беларусацэнтрычны праект «Пара». Вітаю вас. Хачу падзяліцца з вами гісторыяй з 2019 года, по-мойму. У мяне здарылася дэжавю, адбываюцца падобныя рэчы. Толькі на гэты раз гэта будуць сакрушальныя наступствы для рэжыму, наступствы для Беларусі вельмі сур'ёзныя. Дык вось 2019 год, канец. Прыкладна 9 месяцаў да так званых прэзідэнцкіх выбараў. Шматлікія аналітыкі казалі, што ўсё, рэжым адчувае сябе гранічна стабільна, все там пойдзе па іхным плане. У тым ліку абмеркаваннях удзельнічалі ўкраінскія эксперты, якія сёння Лукашэнку ненавідзяць. Ну а тады казалі, што праводзіць збалансаваную палітыку, там усё стабільна 5-10. Я звяртаўся да іншых прафесіяналаў, не публічных, тады нельга было называць у незалежных медыях іхныя імёны, прозвішчы. Сёння тым больш. Гутарка пра прафесіяналаў у галіне сацыялогіі і гісторыі цывілізацыі. І яны казалі, слухай, з пункту гледжання навукі не будуць это стабільныя выбары, таму што вельмі змянілася сітуацыя настрою ў беларускім грамадстве, па-другое, фактар Расіі. Яны ці пойдуць на ўсіх знішчальнай вайной, ну, ці паспрабуюць лібералізавацца, але пра якую лібералізацыю ўвогуле размова нават тады была, і блізка намёкаў такіх не было. Ну і все выйшла, як казалі гэтыя спецыялісты, так? Напрыканцы 2019 года паглыбленая інтэграцыя, Пуцін пачаў націскаць на Лукашэнку, Лукашенко там спрабаваў адбівацца, дзесьці это падавалася паспяховым. Ну і я думаў, што лепш бы это былі самыя спакойныя выбары, таму што нейкія там замыслы Пуціна, вельмі кепскія для Беларусі, маюцца. Так яно і атрымалася. Ну а потым быў ковід, то яшчэ трыгер. Лукашенко працягваў нарывацца па поўнай праграме. Вы памятаеце парад 2020 года, так? Зноў-такі наступіў Пуціну на балючы мазоль. Ён же ж так вот любіць адчуваць сваю гістарычную значнасць. Ну і я думаю, што, канешне, у тых падзеях выбараў 2020 года Расія падліла газы ў вагонь, безумоўна. Ну і як ні круці, канешне, людзі, беларускі народ выступіў, так? Замест белых гэтых вось сцягоў дасталі нацыянальныя бел-чырвона-белыя, але стратэгічна тады Расія атрымала, што хацела. Атрымала стратэгічны кантроль над Беларусю, і ўсё, зачыстка плацдарма беларускага адбылася ад такіх людзей, як я. І адбыўся напад на Украіну, спрабавалі взяць Кіеў, але пайшло не па плане, так бы мовіць. Ну і вось сёння мы маем 24 год, так, хутка які перарасце ў 25, і ўсё тыя ж размовы, дэжавю. Што не, што аналітыкі беларускія кажуць, мы не бачым, што рэжым нестабільны, што рэжыму нешта пагражае. Вот у медыа, паводле матэрыялаў, якія нам падсоўваюць, мы нічога такога не бачым, так? І я звяртаюся да ўсё тых жа спецыялістаў, яны гавораць, пра што ты гаворыш? Падзеі абсалютна могуць разгарнуцца непрадказальна. Канешне, можа ўзнікнуць палітычнае ўзбуджэнне ў грамадстве беларускім, як бы там што не зачышчалі, пасля такіх-то падзеяў. А колькі трыгераў разнастайных могуць паўплываць на сітуацыю і вайна. І Украіна можа ў тэорыі, тэарэтычна давайце разважаць проста вельмі шмат гэтых фактараў, можа аперацыю па Беларусі правесці. І эканамічны абвал у Расіі, потым у Беларусі. І Пуцін можа кранік перакрыць Лукашэнку, так? Не все там добра, ідэальна ў гэтых стасунках. І гэтак далей. Вельмі шмат фактараў, нейкі фактар ды сыграе, безумоўна. І я гляджу сёння на лукашэнкаўскія медыа, вось адзначаюць Дзень народнага единства. Ну, там велапрабегі, проста прабегі, там все, Менск увесь у чырвона-зялёных сцягах. Людзі, прыхільнікі Лукашэнкі, там патрыёты Беларусі напісана па-руску на іхных майках. Вешаюць на машыны, лепяць на лепкі чырвона-зялёныя, не разумеючы ўвогуле, які сэнс этого сцяга, таму што, шчыра прызнацца, сэнсу ніякага няма. І все, там все велапрабегі, Віктор Лукашенко, все шчаслівыя, задаволеныя. Ну то я думаю, што гэтая задаволенасць хутка можа перарасці ў жудасць. Кажа нам навука, кажуць нам спецыялісты, якія вось прафесійна вывучаюць соцыумы там і могуць пралічваць, як могуць развівацца падзеі, якія магчымыя варыянты. Я ўвогуле гляджу на рэжым, слухайце, з гэтым днём народнага единства, ну проста крызіс жанра, дэградацыя. Такі ёсць віцэ-прэм'ер Петрышенка,
и все, некие там вот дежурные слова говорят, что вот с каждым годом мы видим в Дне народного единства все новые и новые смыслы. Відаць, Вікіпедыю адкрыў ці гісторыю, пачытаў, сэнсы все вядомыя. Сэнсы такія, што у верасні 1939 года нацысты напалі на Польшу, потым быў пакт Молатава-Ріббентропа, Сталін з Гітлерам Польшу падзялілі, потым быў савецка-нацысцкі парад у Брэсце, там все, там нацысцкія вітанні, камуністы разам са сталіністамі, все папіросамі дзеляцца, шчаслівыя, сумесны парад. Вось такі дзень народнага единства. Неадназначнае, мякка кажучы, для нас свята. З аднаго боку, усходняя Беларусь уз'ядналася з заходняй. Но як бы для нас жа это добра, правда? З іншага боку, пры такіх акалічнасцях, ну і вынікам гэтага дня народнага единства, вось тых падзеяў, это тое, што у Беластоку ты можаш дзіця аддаць у беларускамоўны садок і весці 5 хвілін, а ў Менску аддай-ка ў беларускамоўны садок. Вось такі вынік увогуле дэградацыя гэтага лукашэнкаўскага рэжыму, гэтых наступстваў. Это калька дзень народнага единства з гэтага расейскага дня народнага единства. На большае думалкі ў іх проста не хапае. Это прыкмета дэградацыі. І гэтая дэградацыя ў выніку і сацыяльныя працэсы, это все прывядзе да бурлівых падзеяў, так? Да такіх радыкальных сур'ёзных зменаў. Мы не можам прадказаць, які менавіта трыгер сыграе, але зноў-такі кажу, што навука падказвае, што 25 год будуць падзеі, безумоўна, будуць, все на гэта указвае. Ну, а якім чынам, вы спытаецеся, можа взяцца гэтая хваля, так? Все зачышчана, рэпрэсіі, там, 5-10. Ну, я не магу вам прывесці тут цытаты прафесіяналаў, спецыялістаў. Ну, мне здаецца, грунтоўныя такія рэчы па-простаму кажа палітычны блогер Александр Кабанаў, датычны да Белпола, экс-палітвязень, чалавек, які многае пабачыў і ў медыях разбіраецца. З ім выйшла інтэрв'ю на рацыі, поўная версія ў апісанні пад гэтым відэа. Паслухайце меркаванне Александра Кабанова. Что мне вообще нравится, конечно же, и я всегда аплодирую, это поведение белорусских пропагандистов. Они абсолютно невменяемы, и у меня такое ощущение, что они работают как раз на нас. То есть вместо того, чтобы убедить людей, что у них все хорошо, да, они показывают неадекватность абсолютно. Вот. И человек, когда смотрит там того же Озаренка, ну, правда, его очень мало смотрят, но все равно, если кто-то там глянул, того же Озаренка, он понимает, что это абсолютный, ну, как бы нам не по пути. Любому нормальному человеку с ним не по пути. Поэтому я рад, что именно таких людей вот собирают, кучкуют, там, Тура, Озаренка, там, и всех вот этих вот людей кучкуют. И вменяемые люди даже, я уверен, что даже любой чиновник, там, образованный, нормальный, сидит в райисполкоме, Озаренка смотреть можно? Можно. Посмотрел, он говорит, да ну нафиг, кто это? Ну, поэтому, возможно, и чиновники тоже на нашей стороне. На самом деле Лукашенко показывает своим приближенным, это что он не к людям обращается, что такой альфа-самец, который вот я могу победить при любом раскладе, приезжайте. При этом, пакуражыцца перад Качанавай, бо я паглядзеў на твары чыноўніку, жанчына там была толькі Качанова, а звычайна мужчына перад жанчынамі такімі вось, так вот, як вы кажаце, куражыцца. Перед Качановой он может не куражиться, но и так его как собака кость любит. Поэтому у нее все время влюбленные глаза. И она все время, она вот один из самых исполнительных чиновников. Когда она сидит его слушает, ощущение, то ли она сейчас заплачет, то ли она сейчас вообще умрет от того счастья, что он рядом с ней. То есть это вот, ну, вот столько вот этого, как это назвать правильно, подхалимства, как у нее, наверное, нет ни одного чиновника. Вот. Но есть два престарелых диктатора. Престарелый Путин, престарелый и очень трусливый. Значит, и престарелый Лукашенко. Может случиться все что угодно. В России раскол элит, он уже достаточно серьезный. Вот сейчас клан Шойгу наклоняют по полной. То есть арестовано практически все его окружение. То есть один клан там начинает душить другой. Путин много чем недоволен, много кто недоволен Путиным. И вот эта вся конфронтация, она может вылиться в то, что, ну, и Лукашенко им не доверяет тоже. Она может вылиться в то, что белорусские силовики смотрят туда. Смотрят и думают, у нас же белорусские силовики все были заточены на Россию. Они все пророссийские практически. И для них главный стимул был защищать Лукашенко, это поддержка России. Как только они почувствуют, что
на Россию смотреть нельзя, и что нас могут сдать и предать, и вот Курская область, и нифига не происходит, это настроение как-то начинает немножечко падать. И эта волна, ну, так же, как в 2020 году, она может появиться вдруг ниоткуда. То есть вот было вроде бы тихо, мирно, там немножко проштармливало, и оно все вылилось в такой ураган. Вот. Недовольство, ну, конечно же, есть, но именно очагов активного сопротивления практически нет. Зачистка произошла полностью, и в обществе сейчас больше царит такой страх. Но этот страх может перерасти в любой момент в ярость и беспощадность. Смотреть вот именно с точки зрения, готовы ли белорусы или не готовы, я думаю, что так нельзя. Потому что вот эта готовность, она возникает вдруг и ниоткуда. Ни один политолог, ни один перед 2020 годом не предсказывал тех событий, которые могут быть. Ни один эксперт не говорил: слушайте, выйдут люди, будут там вот перекрывать дороги и так далее. Потому что это стихия, которую, ну, как прогноз погоды, можно сколько угодно мечтать об одном, а происходит совсем другое. Шановні глядачі і глядашки, што вы думаеце пра меркаванне Александра Кабанова? Ну, ці з'явіцца ў Беларусі гэта бязлітасная хваля, якая змые рэжым? Напішыце, калі ласка, ў каментарах. Канешне, эта хваля мусіла з'явіцца яшчэ ў 22 годзе, калі змаглі ўкраінцы адбіцца ў этой вайне, пагналі з поўначы Украіны расейцаў. Вось памялі іх. Гэта быў той момант, калі трэба было максімальна дапамагчы зброяй там усім, што прасілі. Так? Тады можна было Расію дабіваць. І нашая праблема тады вырашылася. Мы ж беларусы на гэта спадзяваліся. Ну, бачыце, Захад думае інакш. У іх абсалютна іншыя падыходы да гэтых пытанняў, на жаль. Я не тое, што ў Захадзе расчараваны. Я расчараваны у падвойных стандартах, якія я на Захадзе бачыў. Адной рукой дапамагаюць Украіне, другой рукой у соцсетках Дмітрыя Булкунца, палітолага, я там паглядзеў на статыстыку, як па-ранейшаму санкцыі, не санкцыі пастаўляюць Пуціну тавары праз Кыргызстан. Немцы у лідарах, можна сказаць, на сённяшні момант. Там стабільна, там пастаўкі ў Кыргызстан тавараў выраслі у 15 разоў з часу пачатка вайны, лютага 22 года. Там, канешне, давайте шчыра гаварыць, што там і ў Літвы там взляцелі проста гэтыя пастаўкі, потым пайшлі на спад, і Польша. І вот ва ўсіх такія падыходы, разумееце, only бізнес, самае важнае бізнес. А дзе прынцыпы, дзе ідэалы дэмакратычныя і гэтак далей. Такія ідэалы, што пад правамі выкарыстоўваюць правы чалавека, карацей, для таго, каб душыць меркаванне людзей, якія прагнуць справядлівасці, справядлівага развіцця падзей, каб не было там гэтых падвойных стандартаў, душаць, все, экалогія, гендерны баланс, это все важно, но вайна ідзе. Вось такія вось падыходы, на жаль, на Захадзе, і карты, ў прынцыпе, раскрытыя на сённяшні момант. Шольц паехаў да Такаева ў Казахстан, все, цытаты разляцеліся ва ўсіх заходніх медыях. Такаев, зразумела ж, пад чыю дуду пляша, якія ён сее наратывы. Кажа, факт, што Расія непераможная ў вайсковым сэнсе. З чаго вы гэта ўзялі? Таму што ядравая зброя ў іх ёсць, і яны вас шантажуюць ядравай зброяй. Пераможная абсалютна украінцы паказалі. З поўначы Украіны выштурхнулі, з Харкаўскай вобласці, там, са значных тэрыторый выштурхнулі. Увогуле перамаглі іх бы ў гэтай вайне, каб вы дапамаглі належным чынам. Другі наратыў, що вайну трэба сканчваць. Все. Стаміліся мы ад вайны. Плануюць на канец студзеня канферэнцыю, мірную канферэнцыю. Хутчэй за ўсё пройдзе ў Нямецчыне. Ну, немцы, бачыце, яны не ўлічваюць, як правіла. Это вось спадчына імперская, з імперцамі справы вырашаюць. Яны не ўлічваюць інтарэсы там Беларусі, кіхаць яны хацелі. Яны бы не супраць, каб мы ўвогуле ў складзе Расіі былі, і спрасціўся б да іх транзіт вуглевадародаў расійскіх. Яны ўкраіны не ўлічваюць інтарэсы, нават Польшы, такой зубастай вялікай еўрапейскай дзяржавы. Вот такая гісторыя. Я так разумею, что это мирная угода, это вот сегодняшние захопленные территории России застаются. Все, мы вам тут допоможем, там и у НАТО примем калі-небудзь.
і ў еўразвяз вас прымем, все будзе нармальна, Беларусь в арбіце расійскай застаецца. Это паганы для нас вельмі варыянт. Ну, на жаль, вось такія часы, што няма сучасных Маргарет Тэтчер, няма Чэрчыляў, няма нават генералаў Эйзенхауэраў. Хаця такі можа паявіцца ў ЗША пасля выбараў, і гэта можа таксама вельмі сур'ёзна змяніць сітуацыю. Ну што ж, паглядзім, будзем за гэтым усім сашыць, але ж чаго б там не хацелі на Захадзе? Хацелі, каб не распадаўся Савецкі Саюз. Ну, распаўся Савецкі Саюз, раптоўна распаўся. І я памятаю, знаёмы быў асабіста з двума стейкхолдарамі, якія падпісвалі гэтыя белавежскія ўгоды. З Ельцыным не пазнаёміўся, той рана памёр і сышоў з палітыкі ранавата. Ну, тым не менш, все адбываецца ў гісторыі вельмі часта вот так раптоўна, і трэба вучыць гісторыю. Трэба знаёміцца з меркаваннямі навукоўцаў, так? Трэба ўлічваць фактары, а не толькі тое, што наратывы, якія нам адусюль падсоўваюць, часам наратывы, ну, проста якія не ў нашых нацыянальных інтарэсах, не ў інтарэсах украінцаў. Нам трэба на будучыню рабіць высновы, канешне, так? Хто ёсць хто. Ну, апынулася, што і я вось Захад ідэалізаваў, магчыма, так, і не думаў пра вось гэтыя падвойныя стандарты. Расія, зразумела, для нас гістарычны вораг, так. Добра было бы рабіць справы разам з украінцамі, літоўцамі, вось тэрыторыі, якія ўваходзілі ў вялікае княства. Но з украінцамі вось не вельмі складваецца на сённяшні момант. Нават разам рабіць нейкія праекты, аб'ядноўваць украінскую, беларускую аўдыторыю, это ж важныя рэчы. Ну не, таксама ці не давяраюць, ці трэба адразу з шамаданам грошай падыходзіць, і каб адразу была выгада з гэтага. Літоўцы, таксама праблемы з імі. Адмаўляюцца ў нашых праектах удзельнічаць, там даваць інтэрв'ю. А што это вы называеце па-беларуску? Літуву літувой, а не літвой. Что это вы нас литувисами называете? Ну, а что вы называете Полоцк Полоцкасом, Менск Минскасом называете? Мы же вам претензий не предъявляем, это ваша мова, а вы нам предъявляете вот такі шантаж, такое ставление. Мы ж найбліжэйшыя людзі павінныя быць, мы ж павінны ў стратэгічным саюзе быць. Ну, вось усе як бы вот так не вельмі дружалюбна ставяцца да Беларусі. Я маю на ўвазе палітычныя эліты, канешне. Трэба это ўлічваць, но будзем дзейнічаць прагматычна тады, ну, гандляваць з усімі, мець выгаду адусюль, такое геаграфічнае становішча. Што паробіш? Я думаю, калі адкрыецца вакно магчымасцяў, то беларускі народ все зробіць, праявіць сябе па поўнай праграме. Унікальны народ, здольны самаарганізавацца. Такія вось балтаславяне, такія паўночныя, узважаныя людзі, якія могуць дасягаць сур'ёзных вышыняў. Такі патэнцыял у беларускага народа здзівіць увесь свет, у тым ліку дэмакратыяй і справядлівым падыходам да справаў здзівіць. Я абсалютна перакананы. І такія шансы у беларусаў з'явяцца. І калі верыць навукоўцам, гісторыкам цывілізацыі, могуць з'явіцца ўжо ў 25-м годзе абсалютна. І гісторыя паказвае, што вот это вот заходнія планы, што нічога не будзе, там і гэтак далей, што яны часта апынаюцца непраўдзівымі, ўсё інакш. Павінен грузавік з пернікамі і на нашай вуліцы перакуліцца. А што пра гэта думаеце вы? Ці чакаеце вы? Ці спадзяецеся на 25-й год? Ці спадзяецеся, што ўсё для Беларусі можа павярнуцца добра? Да сустрэчы.